раней, чым планавалася, щоб праверыць, як у мяне што працуе. Зараз паглядзім на сябе, на пані Вікторыю. Так. О, пані Вікторыя. Прывітанне. Я бачу, мне нават 3 падабайкі авансам уже успелі паставіць. Добрае гаспадарства. Пачакаем, щоб людзі падцягнулись крышачку, бо зусім нічога пакуда. Сколькі там часу? А пана, щас даведаемся. Так, ну, хто не успее на пачатак, той будзе глядзець в запісе. Ну, і хто першыню прыйшоў сюды, ведае, што канал у мяне беларускамоўны, пагэтаму размаўляць я буду па-беларуску. Ну, і любы, хто зашоў на мой канал, таксама згодзін, што жыве Беларусь, слава Украіне і Сакартвела гаўмарджос. Все гэтыя краіны рана ці позна будуць не пад дыктатурай, а в свабоднай, дэмакратычнай супольнасці састаяць. Сёння я хочу пагаварыць, першыя людзі такі прыйшлі прям па часах, па гадзінніку. Сёння я хочу пагаварыць крышачку пра Іран, таму што Вікторыя мае унікальную гісторыю, якую, мабыць, не мае толкам ніхто. З нас, беларусаў, можна раманы пісаць. Ну і крышачку напрыканцы пагавару з Вікторыяй пра Брэст 2020, можа нават не толькі 2020, таму што яна з Брэста, і у нас, я лічу, гэты рэгіён недаацэнены, потому што я бачыў, мабыць, гэта самы пратэсны горад у Беларусі за апошнія дзесяцігоддзі. Ну што ж, поехали. Слухай, Так. у тебе першае, што хочу спытаць, гэта такую штуку. Так. А в Іране ты таксама ў чадрэ, в хіджабе хадзіла? Так, я спачатку, калі ласка, прабачце, я ведаю беларускую мову, але ж гэта не першая мова, здаецца, першая мова гэта расейская, на жаль. Па гэтаму прабачце, калі ў мяне будуць нейкія памылкі. Вось. Нормально. Я з'ехала ў Іран у 2022 годзе. Вось. І якраз у гэтым годзе пачаліся гэтыя пратэсты, калі забілі гэтую курдскую дзяўчыну. А яна канкрэтна курдка была? Так, так. І вось гэта вельмі важна, што яна была курткай. А чаму? Бо у Іране заўжды гэтыя сепаратысцкія настроі. Вось. І яе афіцыйна яе не забілі, але ж усе ведаюць, што яе забілі. І вось паліцыя вельмі кепска, дрэнна ставіцца да людзей з Курдыстану і нават не лічаць іх за людзей. Вось нават так. Ніфіга сабе. Вось. І гэта вельмі трэба адзначыць, што яна была курдзянкай. Вось. І забілі гэтую дзяўчыну. І таму што па, як сказаць, мнению паліцыі, памеркаванню паліцыі, яна запамятала, як гэта неправільна, кепска адзявала хіджаб. Вось. І потым пачаліся пратэсты. Стой, яе забілі не просто за то, што не насіла, а за то, што просто неправільна адзявала? Так. Афігеть. Так. Вось, у тым часу ёсць такая асаблівасць у Іране, вось табе могуць схапаць, а могуць не схапаць. Вось калі паліцыя прычэпіцца, ты можаш накшталт не насіць хіджаб, але ж калі паліцыя заўважыць і прычэпіцца да табе, усё. То есть магчыма не апранаць, па законе магчыма апранаць. Вось. Але паліцыя можа прычапіцца, а можа не прычапіцца. Ну, а большасць, у прынцыпе, як ходзяць? У хіджабе ці без? Зараз не. На вуліцах? Зараз не. Гэта таму, што гэтыя пратэсты былі ў 2022 годзе, і неяк, як гэта, общество, грамадства, яно змянілася, і людзі пачалі пытаць, а чаму мы павінны жыць у гэтай сістэме? Чаму мы павінны насіць хіджаб? Чаму мы павінны жыць па гэтай вось, як сказаць, варварскай,
Ну, варварская, да, варварскай вар... сістэме, бо гэта чаму вось. І вось пасля гэтага людзі пачалі пытаць. Вось, і ў мяне быў момант, калі я вось з'ехала ў Іран праз 3 месяцы, я адчувала сябе вельмі кепска, бо я ніколі, ну вось, я не магу насіць хіджаб. Гэта не як это, Не твоё. для мяне гэта вельмі складана, бо Мгм. я люблю неяк рухацца, вось. І вось у мяне случыўся як это па-ангельскі ці па-рускі, ну я такая, як это сказаць, не Ну, ведаю, злом шаблонаў, можна сказаць, не? meltdown. Ну вось у мяне пачала пачаў з'язджаць дах, вось. Ніфіга сабе. Вось, бо для мяне гэта вельмі было складана. Вось, і я адказала: «Усё, я ніколі ў жыцці не буду насіць». Вось, мне сказалі: «Так немагчыма, бо цябе забярэ паліцыя». Я говорю: «Для мяне гэта ўсё ўжо не важна, няхай забірай». Мгм. Вось, і праз год я пачала заўважваць, што жанчыны ў Іране, яны пачалі хадзіць без хіджаба. Вось, я падумала, калі гэтая маса жанчын будзе там больш за 40-50%, то паліцыя проста фізічна не Не зможа справіцца. не справіцца. Так. Вось, і спачатку я пачала насіць такую некую хустку, як на бульбу ездзіць. Завязала такую хустку, як на бульбу ездзіць. Потым завязала, як сказаць, карацей, гэта каб былі видны валасы. Потым яшчэ карачэй. І вось потым я пачала як нейкую такую, ось як зараз я апранаю. Мгм. Вось. А потым наступіў дзень, калі я зусім збавілася ад гэтага хіджабу, і вось я пачала хадзіць вось як. Ну вось як я заўсёды хаджу. Вось, ну вось так. Але гэта ўжо было праз год пасля гэтых падзей у 2022 годзе. Зразумела. Так, гаспадарства, можа быць, будзе пераключацца крыху прытармажвае. Я хочу спрабаваць паміж двума камерамі. Дарэчы, ставьте, хто яшчэ не паставіў падабайкі, і пішыце свае каменты таксама. Іх я прачытаю уже, як все, пра што хацелі пагутарым, каб не перабіваць плынь самого стрыму, і тады паадказваю. Ну і гэта вельмі карысна для прасоўвання самого стрыма. І дзеліцеся, расшарвайце, калі ласка, спасылку на стрым, щоб побольше людей прыйшло. А то я разумею, дзень, нядзеля, ну не самы лепшы час, але ж, ну, іншы, на жаль, не атрымаўся бы. О, зараз я бачу, прям людзей падваліла, клас. Што ж, ну, пра хіджаб зразумела, яго паступова адсоўваюць. А як, у прынцыпе, наконт таго, што можа зрабіць жанчына сама без мужчыны у Іране? І можна выйти на вуліцу адной, напрыклад? Так, можна выйти адной, у гэтым ніякай праблемы няма. Але ж ёсць такая сістэма, у Іране існуе два заканадаўства. Адно звычайнае заканадаўства і адно шарыяцкае заканадаўства. На самом деле, на самой справе дзейнічала гэта шарыяцкае заканадаўства. Ты можаш выходить одна, вось я выходзіла одна, ніхто да мне не прычапаўся. Але ж чаму? Людзі ведалі, хто я, бо у нас быў такі, ну, не вельмі вялікі населены пункт, гарадок. 1 мільён был, але ж усе ўсіх ведалі. Мільён это не вельмі вялікі. Блин. Ну, для Ірану гэта не вельмі вялікі, бо ў Тэхране, наколькі я ведаю, афіцыйна 10 мільёнаў. Ага. Вось. І 1 мільён гэта афіцыйна, ну вось як вам аб'ясніць? Ну, добра. Гэта не мае сэнсу. Але ўсе ўсіх зналі, бо гэта як neighborhood, гэта і соседства. І вось в гэтым соседстве усе ведаюць, хто я. Вось. І, мабыць, яны думалі, што я працую на амбасаду, вось, ніхто мяне не чапаў. Бо, ну, гэта такое, як адказаць, ну, такая справа, калі ты дачэпішся да амбасады, гэта вельмі кепска. Праблемна, да, кепска. І мяне ніхто не чапаў. Вось, калі выходзіла, нават я выходзіла ўночы ў краму, і нічога не здарылася за мной.
Хм. Вось. І ніколі не падманвалі. Вось я Чакала. чакала, што будуць падманваць, ніхто ніколі не падманваў. А што, ў прынцыпе, падманваюць часта людзей там у крамах? Наколькі я ведаю, так, падманваюць, асабліва калі ты не ведаеш персідскай мовы і калі яны бачаць, што гэта іншаземец. Вот так вот. А, дарэчы, з персідскай мовай, вот ты зараз я бачу шпарыш на ёй, як на сваёй роднай. Як табе атрымалася такі вывучыць, наколькі это было складана? Я не могу сказаць, што гэта было складана, таму што я, як сказаць, была пагружана ў гэтую моўнае асяроддзе, пагружана ў моўнае асяроддзе. Вось, і па гэтаму гэта не было складана. Вось, гэта першая прычына. Ну так. Прычына. Другая прычына гэта таму, што я выкладала расійскую і ангельскую мову. Вось, і калі ты выкладаеш, вось я не ведала мовы зусім персідскай. Вось, і калі я выкладала мову, я таксама навучалася іхняй мове, персідскай мове. Вось, і гэта атрымоўваўся нейкі ўзаемаабмен. Як это адказаць? Ну так. Вось, спачатку я пачала неяк там размаўляць, крышачку, потым нейкія сказы. І сказы ўсё былі больш длінней, даўжэй. Вось, потым я пачала, ну так, не вельмі як кожны дзень. Кожны дзень. Менш саромейся, нармальна ты гаворыш. Так. Пакрышачку вось начала вывучаць гэты алфавіт. Вось, а ёсць такая асаблівасць у гэтым персідскім алфавіце, што некаторыя словы, калі ты ніколі не слухаў гэтае слова, магчыма, што ты яго не зможаш прачытаць. Вось, і некаторыя словы трэба запамінаць. Вось, як яны чытаюць. Дарэчы, калі ўжо так гаварыць, то шмат гукаў у персідскай мове, якія абсалютна незвычныя для беларусаў і цяжка ўспрымаемыя. Так, вось мяне заўсёды пытаюць, вось у нас есть буква Х. Толькі адна буква Х. У нас няма літар, прабачце. Літара Х, я Х. І мяне пытаюць, літара Х. Гэта якая літара Х ці Х? А я не ведаю, што адказаць, бо ў нас няма некай градацыі літар Х. Я кажу, вось Х як хаўпайма, як у самалёце, там, ну, хаўпайма па персідскай мове самалёт. Вось, і там ёсць там гукі, вось такой гук Х, есть такой гук Х, есть такой гук Х з гук. Вось, некія гукі падобныя на Г, нешта пасярэдзіне паміж Г та К. Вось нейкія такія гукі. Гукі Г, некалькі гукаў падобных на Г. Вось. 4 літары З ёсць. Вау! Вось, 4 літары З ёсць, бо персідская мова, яна мае шмат запазычанняў з арабскай мовы. Вось, і таксама вось гэтыя літары, гэта арабскія літары. А шмат запазычанняў, яны, магчыма, арабская і персідская настолькі ж блізкія к наша з украінскай, не? Не, гэта розныя мовы. Вось арабская гэта семіцкая мова, а персідская мова гэта ўжо індаеўрапейская мова. То есть розныя групы нават. Так. То есть, само сабой, тады вельмі розныя. Так. Ну, зразумела. А тут адно таксама пытанне ўзнікае. Вось ты была ў іншамоўным асяроддзі. Як ты умудрылась, не гледзячы ні на што, за столькі гадоў захаваць такі ўзровень беларускай мовы? Ну, ён добры, нармальны даволі, я табе скажу. Ну, на мой погляд, я не лічу, што вот, ну, так, я вот магу размаўляць, але ж як я захавала, на мой погляд, я заўсёды, як это сказаць, мела недзе ў закрамах, запасніку. На мой погляд, я заўсёды гэта мела ў запасніку, але ж не карысталася. Вось, і калі ты, ну, вось мова гэта навык, вось як... Ну, само сабой. Вось, і як сказаць, ну, вось гэта заўсёды было. Вось, мне трэба было
трошачкі гэта ўспомніць, і потым яно як язда на ровері. Вось. Ад пачатку ты не ведаеш, як за што брацца, а потым ты неяк аўтаматычна успамінаеш, як гэта рабіць. Вось як оно Так. працуе. Так. Ну, цікавы, канечне, падыход. Так, а выходзіць, ты размаўляла беларускай до таго, як з'ехала в Іран таксама? Не, дарэчы, я апошні раз, калі я размаўляла па-беларуску, гэта было ў гімназіі, ў школе. Вось, гэта нават нейкі экзамен быў, ці што, экзамен па гісторыі Беларусі нават. Вось, і неяк была нейкая, як гэта сказаць, як па-беларускі, ярмарка... Кірмаш. Кірмаш, вось. Гэта быў нейкі беларускі кірмаш, вось, і там я таксама размаўляла па-беларуску, вось, але я ж папярэджвала, што беларуская мова дзеля мяне зараз як замежная, бо мне трэба некалькі хвіліне секунд, каб гэта абмеркаваць, што я збіраюся сказаць. Вось як ангельская, вось як беларуская, вось як персіянская. Вось, мне трошкі трэба меркаваць перад тым, як штосьці адказаць. Ну, гэта не заўважаецца, я табе скажу, амаль што. Збоку проста бачна, што даволі натуральна ўсё гаворыцца. Ну, зразумела, але мы на нашу тэму крышачку перайшлі. Але ж всё ж гутарка-то в асноўным пра Іран. І мне вот цікава, а што ты скажаш пра саміх іранцаў як такіх? Гаспадарства, дарэчы, 14 чалавек. 15. Ну, людзі падцягваюцца. Дарэчы, а падабаек чаму столькі няма? Давайте вот так зробім. Не, ну калі не падабаецца, вот так таксама можна. І каменцікі. Ну, дык вось у меня такое пытанне. А распішы мне крышачку, якімі табе ў прынцыпе падались іранцы, іранкі. Я вот гляжу, яны выглядае, што ну вельмі ветлівыя людзі, але ў іх няма такога, мабыць, як у нас, што ён вітаецца з табой адзін раз на дзень і ўсё. Яны могуць з табой вітацца столькі разоў, колькі цябе бачаць. І ўвесь час спрабуюць чымсьці цябе пачаставаць. Выглядае гэта як людзі вельмі ветлівыя, але што тут паказное, а што тут рэальна? Як, в прынцыпе, гэта працуе? Так, дарэчы, ўсё верна. Іранцы вельмі ветлівыя людзі. Вось, нават калі мне падабаецца нехта, яны заўсёды ветлівыя. Заўсёды говораць прывітанне. То есть ты не зразумееш нічога? Ніколі не зразумееш. Гэта настолькі тэатральная, як адказаць? Культура, я так разумею. Так, тэатральная культура. Гэта пра тое, каб паказаць ўсё добра, але на самой справе, што там можа адбывацца, ніхто не ведае. Ну, цікава, это мне прям нагадвае, як калі я працаваў на рэцэпшане некаторы час, і іранец, якому не падабалася, хтосьці гаворыць па тэлефоне, ён прыйшоў, даў мне навушнікі, щоб я даў этому чалавеку, а таму чалавеку ён сам не сказаў абсалютна нічога. Я просто быў вельмі здзіўлены. Дык, а ў чым праблема падайці просто сказаць, ну прабач, ну мне громко, я там, можа, чым-то заняты. Ну вон, на, карыстайся. Чаму праз мяне, праз каго-то гэта робіцца, а вось... Ну вось ёсць такое, каб ніхто не пакрыўдзіўся. Вось гэта нават я заўважыла ў усіх азіяцкіх культурах, нават у чынскай, кітайскай культуре, там, у японскай культуре. Ну, японцаў это больш выражана, я скажу. Прашло тут крыху японцаў і кітайцаў праз мне. Кітайцаў это выражана не настолько жорстка, як у японцаў. Вось, яны ніколі не хочуць нейкага пакрыўдзіць, вось, і па гэтаму яны шукаюць нейкія такія вось рухі абхадныя. Рухі абхадныя, каб нікога не пакрыўдзіць. Вось. Я зрабіў усё, што мог. Вось, так. Так, а калі будуць, іх не ведаю, чаму-то вылецеў быў, но я вярнуўся. Ох, народ отваліўся. Подцягвайцесь зноў назад все. Я нікуды не прапаў. Гэта хтосьці в тэлеграме напісаў, это, оказывается, стрим перебівае цяпер. Калі раптам хто глядзіць, не пішыце шас мне ні в тэлеграме, нідзе, пакуль стрим веду.
Ну, дык на чым мы спыніліся? Каб нікога не пакрыць. Да, каб нікога Але не ж пакрыўдзіць. калі пачынаецца нейкая спрэчка, то там ужо ніхто не хавае сабе. Там ужо кажуць, як усё ёсць. І вельмі, калі вось пачынаецца спрэчка, гэта вельмі агрэсіўная спрэчка на павышаных тонах. А ў драку яны гатовы лезці? Драку гатовы лезці, у пратэсты гатовы лезці. Калі штосьці вось таксама вось два ўзроўні. На адном узроўні вось ніхто нікога не хоча пакрыць. Але ж калі пачынаецца такая нейкая сур'ёзная спрэчка, ўсё, гэта пратэсты, гэта вось дракі. Вау. Гэта вось. Вось гэта на нейкім на розных узроўнях, на адном уровне, на адном узроўні. На адном узроўні вось гэта ветлівасць, а на другом узроўні гэта гатоўнасць палезць у драк. Так а як злавіць момант, калі яны прям переключацца? Ну, калі нешта сур'ёзнае, калі вось машыну нехта зачапіў, калі нехта ўжо паводзіць сабе вельмі дрэнна, нешта там кажа пра маці, там бацька, ну нешта такое вось. Вось гэта ўжо вось ці на рэлігіёзнай глебе. Вось на рэлігіёзнай глебе таксама можа адбывацца, калі падыходзяць гэтыя жанчыны у хіджабах. І вось у мяне такое было, але ж я размаўляла па тэлефону. Калі б я не размаўляла па тэлефону, я б гэтай жанчыне ўсё бы высказала, што я на самой рэчы думаю пра гэты хіджаб. Але ж я размаўляла па тэлефону, я паглядзела на гэтую жанчыну і пайшла. Вось гэтая жанчына хацела, каб я апранула хіджаб. Вось яна казала: «Вой, дзяўчынка, здравствуйте, а чаму вы не апранаеце хіджаб?» А я размаўляла, я думала, чаго ты да мяне, не чапай мяне, адыдзі ад мяне. Вось. І я пайшла сама па сабе, вось, і ўсё. Вось. Але ж гэтыя вось падыходы да людзей, гэта можа скончыцца дарэмна. Бо... Ну, кажы, я сваю рэпліку потым ставлю, а то перебіваю. Гэта можа кончыцца дарэмна, можа скончыцца дракай, паліцыі, гэта так далей. Так, а рэлігійнасць, насколькі яна наогул распаўсюджаная ў персідскім грамадстве? І наскільки це впливає на агулам на їх життя? Тут треба адзначыць, што Іран гэта многанацыянальная краіна, як і Расія. У Іране пражывае многа якіх нацыянальнасцей. І вось нейкія вось нацыянальнасці, напрыклад, вось вобласць, дзе я жыла, гэта лічыцца з самых такіх атеісты, ну, як сказаць, сацыялістычна-атеістычных абласцей. Ну, так выходзіць, так і сказаць. Вось. А ёсць гарады, ёсць обласці, дзе людзі вельмі рэлігіёзныя. Вось. І гэтая рэлігіёзнасць іранская, яна нават пераходзіць да нейкай вось такой, як гэта адказаць, нейкай такой дурніцы. Вось калі... Фанатызму я б нават назваў. Дурніцы, фанатызму. Калі людзі ўжо не разумеюць нічога, ім не трэба беспалезна... Бескарысна нешта там з'ясняць. Вось, гэта вельмі там, гэта ўжо... То есть вочы загарэліся, папёр як танк. Так. А вось ёсць вось гарады обласці, як моя, і там ніхто не клапоціцца пра рэлігійнасць. І вось калі ты палезе, калі нейкая асоба палезе, ды будзе там расказваць пра рэлігійнасць, у нашай вобласці, у нашым горадзе за такое можна получыць у вочы. Вот так вот. То есть выходзіць, што Іран в этом плане неаднастайны. Так. Вельмі много нацыянальнасцей, вельмі много абласцей. Вось. Некаторыя вобласці там вельмі рэлігійныя, а некаторыя зусім. Ну, вось мне пашанцавала жыць у гэтай вось вобласці, дзе людзі ставіліся да рэлігіі, ну так-сяк. Вось. І алкаголь, І алкаголь што? Вось. І таму што ў Іране забаронен імпорт і экспорт алкаголю, і па гэтай прычыны вось людзі робяць алкаголь у хаце. Хатні алкаголь. Самагонаварэнне. Так. І вось мы заўсёды, калі свята, мы заўсёды гэта вось святкуем з алкаголем, з танцамі, ўсё гэта ёсць. Але ж у другіх абласцях гэта не так. Усё гэта сухі закон, як гэта па-беларуску сухі закон. Ну так і будзе. Вось, сухі закон. І вось там сухі закон, і нават усе жанчыны ў гэтых хустках. У нас такога я не бачыла. Вось у нашай сям'і толькі, мабыць, бабуля чытала намаз, ніхто больш. Да. Реально рвеш шаблоны, я скажу. Я як-то по-іншаму ўспрымаў крышачку Іран.
то выходзіць маё пытанне, якое я думаў задаць наконт татухі пірсінга, таму што я бачу, што для мяне было дзіўна, што ў шмат каго з іранцаў, да, мабыць, амаль ва ўсіх, наскільки я ўспеў зразумець. Ну, моладзь, так, моладзь Ірана, яна вельмі апазіцыйна настроена. Вось, не ўся моладзь, бо ёсць вось жанчыны майго ўзросту, там 30 лет і нават 20 лет, які вось рэлігійныя, вось наш гэты лідар і ўсё гэта. А на маю думку, мне здаецца, што моладзь у Іране больш апазіцыйная. Вось яны такім чынам, яны дэманстратыўна гэта ўсё робяць. Гэта пірсінгі, гэта тату, што мы супраць... Это знак пратэстаў, плюс да ўсяго. Бо гэта такая, мабыць, адна з форм пратэсту. Цікава. Супраць гэтай вось улады. Гэтак нават не падумаў бы. Рэальна вельмі цікава. А ў прынцыпе, наколькі я гляджу, такое ўражанне, што пратэстуюць больш-менш іранцы вельмі часта, вельмі рэгулярна. Такое ўражанне, што кожны год какие-то пратэсты адбываюцца. Іх жа заўжды, ну ладно, апошні раз максімальна жорстка загналі, але ж і раней это не было лагодна. Чаму яны не спыняюцца, чаму яны вот так робяць? Не можаш патлумачыць прычыну? Так, бо некалькі фактараў ёсць. Першы фактар гэта вось гэты усходні характар, вось гэты гарачы усходні характар. Калі нешта вось адарылася, ўсё. Ну рызыка, што памерці є. Так, рызыка, што памерці є, але ж жыццё настолькі складанае, што ты ўжо не можаш па-іншаму. Вось да гэтай ступені гэта ўсё, як адказаць, усе словы забыла, прабачце. Да, гавары, як скажаш. Ціск. Настолькі гэты ціск сільны, што нават моладзь думае, што вось я памру, нічога не адарыцца, бо я стаміўся. Мы ўсе стаміліся. Мы настолькі стаміліся, што ўжо смерць гэта ўжо не самы кепскі вынік гэтага ўсяго. То есть яны, па сутнасці, жыццё як таковое не асоба цэняць? Бо ўсё забаронена, гэта забаронена. Нават дзяўчына з хлопцам не могуць пасядзець у парке, бо падойдзе паліцыя, чаго вы здесь сядзіце? А вы хто такія? А гэта хто? А гэта твая сяброўка? Ага, сяброўка. А забаронена мець сяброўку, дзяўчыну, як гэта, дзевушка, парень, дзяўчына? Ну, я зараз таксама не ўзгадаю. Ну, аднаго пола я зразумеў, і ці рознага? Рознага полу. Вы думаеце, гэта твая романтычная, гэта я сяброўка, ага. А забаронена мець романтычную сяброўку, все, у паліцыю. Ну, вось неяк так, адна. Так, ёлкі-палкі, калі ў іх прам забаронена мець романтычную сяброўку, як жа яны пару сабе, в прынцыпе, знаходзяць, як яны ў шлюб уступаюць? Гэта вось забаронена, але ж нікога не супыняе. Бо шмат рэчаў забаронена, але ж вось забаронена алкаголь, забаронена тое, Ну, называй, для прыкладу, не проста тое сёе, то ўжо назаві, які, напрыклад, 5, 10. Што ў іх яшчэ забаронена? Забаронена вось сядзець у парке, каб дзяўчына сядзела з хлопцам. Забаронена жыць да шлюбу разам. Забаронена спяваць на публіцы. Забаронена хадзіць без хіджаба, але ж вот я хадзіла, і жанчыны вось ходзяць. Забаронена пакідаць краіну без дазволу мужа. Калі вось муж можа затрымаць, адказаць, вось я не адпускаю цябе, і калі ён гэтую сістэму пакладзе, вось на мяжы, Цябе не выпусцяць, бо вось твой муж табе забараніў. А муж сам? Яму не трэба ніякі дазвол? Ніякі дазвол. Ну вось такая вось эта культура усходняя. Вось, што яшчэ забаронена. Забаронена не быць мусульманінам, калі ты нарадзіўся мусульманінам, калі ты нешта адкажаш, вось нейкае такое антымусульманскае, усё гэта будуць вялікія праблемы. Вось. Ну вось, карацей кажучы, мне здаецца,
можна сказаць лепш, што не забаронена. Бо столькі рэчаў забаронена, што вось я нават не ведаю, што не забаронена. Не, ну тады я разумею, чым яны гатовы пратэставаць по любому поводу, таму што так жыццё особо прыемным не здаецца. То нельзя, гэта нельзя, ё-маё. Ну ды плеваць. Але людзі вось усё роўна жывуць, як яны лічаць Правільным. так. Мгм. Ну, бо гэта жыццё. Як гэта вот не спяваць, як гэта не танцаваць, як гэта вось не піць. Ну, як гэта? Гэта такія рэчы, які вось, ну, састаўляюць жыццё. Вось. Гэта як не паветрам не дышаць, вось. Да. Дзіўна, конечно, краіна выходзіць. Тут уже, як я і чакаў, у мяне маленькі разрыв шаблонаў здараецца. Што ж, зразумела. А ты ж казала, што ты працавала ў школе. А раскажы, што такое сістэма адукацыі ў Іране? Ага, я працавала ў гэтай частнай, забыла як. Прыватнай, вось. У прыватнай, ну, гэта як інстытут, школа, нейкае такое. Пра сістэму адукавання, адукацыі, прабачце, сістэма адукацыі. Кепска, вельмі кепска, навогул кепска. Універсітэты яшчэ, ну, так-сяк, але вось школы гэта ціхі жуд. Ну, в чым гэта выражаецца? Гэта выражаецца ў нейкіх прадметах, вось гэта вось рэлігіёзная адукацыя, калі вось збіраюць гэтых дзяцей і нешта вось нейкую такую дурніцу ім гавораць, што вось сапраўдная там мусульманка ці сапраўдны мусульманін вось, напрыклад, абавязан паводзіць сябе так, калі вы паводзіце не так, вы ўсе адправіцеся ў гэты у ад. Так. Вось, і гэта з дзіцячага садку не з школы. Вось, што вось ну вось там нейкая такая вот прапаганда, вось што жанчына там абавязана свайго там мужа падтрымліваць заўсёды. Вось, ну падтрымліваць, як сказаць, гэта не пра тое, што ў сям'і там трэба там з уважэннем, з павагай адносіцца, не. Вось яна патрэбна там нават не ногі мыць, нешта такое, вось. Потым вось ангельская мова. Так здарылася, што вось у меня была сяброўка з Расіі, і ў яе муж калісьці яшчэ пры Ельцыне, мабыць, працаваў у Расіі. Вось яны з'ехалі ў Іран. І вось зараз там жывуць. І вось у гэтай сяброўкі ёсць двое дзіцёў. Калі я пабачыла падручнікі, пабачыла падручнікі, вось нават беларускія падручнікі, гэта вот параўнанні з гэтай паперай, гэта вось сапраўдны падручнік у нас беларусі. Гэта вось такая маленькая паперка, можа нават там сторонак 30-40, і гэта быў падручнік ангельскай мовы. І там былі нейкія такія словы, вось, як па-ангельскі будзе чадор. А чадор гэта вось такая накідка жаночая. Вось вельмі ім важная. Ну так. Вось вельмі важнае слова, каб ведаць, што такое чадор. Ці нейкія размовы ў гэтым падручніку, нейкія як крінжовыя размовы. Гэты падручнік, вось структура гэтага падручніка, дарэчы, я не ведаю, хто гэты падручнік складаў. Гэта складала нейкая зусім дурная асоба, бо других словаў у мяне не хапае. Не, ну стой, я одно не могу въехать. Я вот слухаю, ты рассказываешь про то, як там в релігійному плані вучаць іншым. Так, а дзе навучанне там матэматыцы, хіміі, фізіцы? Такое ўражанне, што, галоўнае вырасціць вельмі рэлігійных людзей, а ўсё астатняе пофіг. Гэта вельмі завісіць ад школы, але ж вельмі багата школ, якія ёсць гэтыя прадметы, але ж нават учителя, настаўнікі, забыла. Але ж настаўнікі, яны маюць вельмі дрэнную падгатоўку.
Вось, і яны нават кажуць, добра, вось вам заданні, я пайшоў ці пайшла. І рабіце, што хочаце? І рабіце, што хочаце. Асабліва у малодшых класах гэта неяк яшчэ гэта навучанне, працэс гэты навучальны адбываецца. Але ў старшых класах там вось як я казала, можа быць, вось заданні, я пайшла, ўсё, да пабачэння. Вось неяк так. Але у некаторых школах, дарэчы, ёсць добрыя настаўнікі, але калі паглядзець на навогул на гэту сітуацыю, сітуацыя вельмі кепская, і акрамя школы трэба яшчэ хадзіць да гэтых рэпетытараў ці ў нейкія прыватныя гэтыя школы. Вось, бо гэтая школа, яна не дае базы, каб здаваць гэтыя экзамены. Вось усе, каго я ведаю, яны павінны хадзіць у дзве, а то і 3 нейкія другія школы, каб рыхтавацца да экзаменаў. Вось, і па 40-50 вучняў можа быць у класе, бо вось у Іране насельніцтва гэта 86, афіцыйна было 86, нават зараз 90 мільёнаў, і не хапае настаўнікаў, бо ўсе хочуць іміграваць, так. Не хапае настаўнікаў, а тыя настаўнікі, хто ёсць, хто застаецца, падрыхтоўка вельмі кепская, вельмі трэба. Ну, наогул. Не, ну як такая штука, то я ўжо прям баюся пытаць. Наступнае пытанне, дык а медыцына што сабой уяўляе в Іране? Ну вось я як і казала, дзеці павінны знайсці нейкую добрую школу, ездзіць нават на другі край горада, ці хадзіць у гэтыя другія нейкія прыватныя школы. Бо ў прыватных школах там узровень вышэйшы, бо людзі там атрымліваюць нейкія грошы, бо у гэтых дзяржаўных школах там грошы нейкія зусім смешныя. Ну, напрыклад. Ну вось калі перакладаць на долары, наогул, калі перакладаць на долары, нават мая зарплата, яна была нейкая смешная, нават там $150-170. Але для Ірана гэта так недарэмна. Вось, мабыць, максімум 200. Ну, для параўнання, добра. 150-200, сколькі выходзіць на камуналку і транспорт пераехаць в месяц, щоб параўнаць? Так, ну вось на кшталт камуналкі, бо гэта нефтяная дзяржава. Вось, на кшталт камуналкі там газ, ці вада, ці электрычнасць. Так. Гэта ўсё, я зараз не помню, колькі гэта было, але ж нейкія сумы маленькія былі. Бо, газ ёсць, нафта ёсць, усё ёсць. Вось, і па гэтай справе тут няма пытання. Вось, таксі таксама каштавала вельмі так мала. Вось, я памятаю, можна было праехаць 40 кіламетраў, зараз палічу, мабыць, $2-3. $3. 40 кілометрів можна проїхати було на $3. Зусім за нічто. Бо бензин коштує не так багато. Ну так, окрім ж бензина є запчастки. Ну, блін. Ну ось гэтыя запчасткі, так не магу адказаць, што гэта вельмі так каштуе, але не каштуе багата. Вось калі купіць аўтамабіль у Іране, бо Іран много чаго выпускае. Тут трэба сказаць, што Іран не... Так, вось там ёсць много такіх рэчаў, якія вось сярэдневековыя, як это? Ну, сярэднявечныя. Сярэднявечныя. Але ж гэта не краіна трэцяга свету. Ну, я ўжо не ўпэўнены, слухаючы, што ты гаворыш. Вось гэта краіна кантраста. Вось Іран много чаго вось сам выпускае. Вось там нейкая тэхніка. Вось, і таму вось гэтыя запчасткі, гэта ўсё каштуе, але не каштуе так багата. Вось. У параўнанні з зарплатамі можа і каштуе багата, але калі параўнаць навогул, не так гэта много каштуе. Ну такая медыцына, што сабой уяўляе в Іране? Медыцына, вось, на мой погляд,
найлепшая за Турцыю нават. Чаму? Гэта ёсць некалькі фактараў. Першы фактар гэта гістарычна. Гістарычна так адарылася, што Іран быў наперадзе вось у гэтай У рэгіёне, хутчэй за ўсё. у рэгіёне, так. Вось. І ёсць нейкія традыцыі, якія звязаныя з медыцынай. Па-другое, вось тут трэба сказаць, што ўся інфраструктура Ірана Сучасная. Гэта ўсё было закладзена ў тыя гады, калі быў шах яшчэ. Вось. І таму што вось некалі вось гэта 50 гадоў, 50 гадоў таму назад і Амерыка дапамагала, і нават Савецкі Саюз дапамагаў нешта строй. Вось гэты вось завод у Ісфахане гэта пастроіў СССР дзеля Ірану. Ну, добра. Давай тады проста так паглядзім. Вось у цябе, напрыклад, зуб трэба пайти палечыць. Як гэта адбываецца, ў прынцыпе, ў Іране? Или там у цябе пнеўманія, подозрение на пнеўманію, или, напрыклад, астма. Як, што ты робіш, щоб з гэтым што вырашыць? Калі у цябе ёсць страхоўка, ты можаш абраціцца да прыватнага доктару. Гэта будзе каштаваць багата, але не так багата. Можна пайсці да дзяржаўнай. Ну, є такі, як паліклінікі, як у Беларусі, ці што? Так, ёсць паліклінікі. Дарманга. У персідскай мове, так, там ёсць паліклінікі, ёсць бальніцы. І вось я заўсёды хварэла на астму. Я ніколі мне не казаў, што ў мяне астма. І вось у мяне была сітуацыя вельмі такая кепская. І вось гэты лекар у дзяржаўнай гэтай паліклінікі параіў мне: у вас, мабыць, астма. У вас няма астмы? Вы упэўненыя, што у вас няма астмы? Я так адказала: не, няма. І ён кажа: вам трэба пайсці дадаць гэтыя аналізы на імунаглабуліны. Вось. І вось я пасля гэтых аналізаў я знайшла, што я заўсёды хварэла на астму. Вось ніколі мне там ні ў беларускай нідзе не казалі, што гэта астма, толькі вось гэты лекар у дзяржаўнай вось гэтай паліклініцы адказаў, што так гэта, мабыць, астма, чаго вы не займаецеся гэтым. Вось так у дзяржаўнай лякарні, але гэта быў другі доктар. Першы доктар, ён нічога пра астму не казаў, толькі сказаў: ну вось вам нейкія вось таблеткі, нейкія вось гэта сіропы, вось ідзіце да хаты, вось, і лічыцеся. А другі доктар паглядзеў, нешта памеркаваў і вось кажа: так гэта, мабыць, астма. Не, ну гэта выглядае, што як праме ў нас многае залежыць само сабой ад таго, які лекар. Таму што я таксама аднойчы вляпаўся на пнеўманію з абастрэннем, таму што ў самы перыяд, калі гэта ўсё пачыналася, я потрапіў не к свайму звычайнаму участковаму, яна недзе там адсутнічала, а к іншаму доктару, які даў просты выбор: альбо кладзіся ў лекарню, а это было перед Новым годам, альбо, ну, я нават бальнічны табе даць не магу, хадзі на работу. То есть таксама залежыць, багата выходзіць ад канкрэтнага чалавека. Але, ну, раз чалавек заподозрыў і астму і прызначыў лекі, аналізы, хутчэй, не лекі, ну, значит, там спецыялісты рэальна вось, то я вось рабіла карэкцыю не погляду, як там. Карэкцыю чаго? Вачэй. Ну, карэкцыю вачэй так і будзе. Вось, гэта было нешта 200, мабыць, даляраў, нешта такое. Вось, і ўсё мякка-гладка, ўсё. Ну, зразумела, цікава. І я, ведаеш, ну, медыцына, прадукт,